Магчымая дамова паміж Трампам і Лукашэнкам адназначна адкрывае вакно магчымасцяў. Вось толькі для каго? Для дэмакратычных сілаў ці ўласна для рэжыму Лукашэнкі? Апошні выкарыстоўвае вялікую угоду, каб узмацніць сваю ўладу і яшчэ больш прывязацца да Расіі. А з іншага боку, сярод дэмакратаў ёсць аптымісты, што лічаць, што менавіта ў выніку перамоваў з Вашынгтонам у Беларусі могуць спыніцца рэпрэсіі і прыйсці перамены. Менавіта на гэтую тэму мы сёння паразмаўляем у нашым двубоі. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, і сёння мае госці — гэта публіцыстка Аксана Колб. Добры вечар. Добрый вечер. А таксама прадстаўнік каманды Віктара Бабарыкі Іван Краўцоў. Добрый вечер. Давайте адразу абазначым пазіцыі. Іван, чаму вы аптымістычна глядзіце на вот гэтую магчымую вялікую дамову паміж Трампам і рэжымам Лукашэнкі? Ну смотри, Змитер, Беларусь находится уже 5 лет в таком замороженном состоянии. Постоянный пресс репрессии, аресты, выгнали тебя, меня, гражданское общество закрыто. Плюс есть явный тренд усиления зависимости от России. Бизнес переориентируется на рынки на Востоке, опять же, давят, там различные пытаются, чтобы Лукашенко дал согласие, там вот сейчас подписали какой-то закон о обмене, там на выборах местных можно избираться. Это все очень негативный тренд. Запад в ответ на нарушение прав человека, на участие режима в войне, соучастие, ввел санкции. Ну, есть время вводить санкции, а есть время ими пользоваться. И ими пользоваться именно нужно для того, чтобы этот негативный тренд на зависимость от России, на уменьшение суверенитета, репрессий, чтобы это все как-то снивелировать. Я считаю, что заморозка уже слишком давно идет. Это большой недостаток. Это уничтожает в целом общество, меняет его композицию. И в долгосрочной перспективе это вредит и демократизации Беларуси, либерализации Беларуси. Поэтому, конечно, мы всегда, наша команда, я лично последовательно говорили, что помимо того, чтобы вводить санкции, давить на режим, нужно с режимом говорить. И говорить о том, и требовать от него, или просить, или, не знаю, там, выменивать конкретные уступки для гражданского общества людей, опять же, в обмен на, например, снятие этого давления. И вот американцы, наконец-то, они услышали эти просьбы. Трамп меняет в корне парадигму мировой политики, он разговаривает со всеми, как он говорит, peace through strength, да, там, мир через силу. И вот в парадигме этой политики начата работа по Беларуси. И для нас, я скажу, это огромное достижение для всех, что президент США лично занимается вопросом Беларуси. Такого уровня внимания еще к нашей стране, ну, я давно не припомню. Аксана, а вось на ваше меркаванне, хто хутчэй будзе бенефіцыярам гэтай дамовы: грамадства ці рэжым? Ну, я, магчыма, здзіўлю майго апанента, але Беларусь у замарожаным стане значна больш, чым 5 гадоў. Гэта першае. Другое, Трампу на самай справе пофиг і Беларусь, і все астатнія краіны. І для яго важна хоць чымсьці замацаваць свой аўтарытэт, які нават сярод яго зараз прыхільнікаў вельмі імкліва падае. Асабліва вось пасля апошніх акцый пратэсту і яго гэтых палівачак гаўном, прабачце. Ось. І Трампу зараз на самай справе пофиг. І тое, што мы бачым на перамовах, нібыта перамовах і з Расіяй, з Украінай, і тое, што мы бачым у адносінах Беларусі, Беларусь Трампу нужна толькі дзеля пляцоўкі для размоваў з Расіяй. Пра што, пра як, гэта ўжо іншая справа. А што тычыцца акна, форткі, не ведаю, чаго яшчэ, магчымасцяў, ну, гэта не проста смешна, да, гэта балюча смешна. Бо што значыць саступкі рэжыму і што значыць рэжым на штосьці пойдзе? Вот што вы маеце на ўвазе? Што кагосьці выпусціць? Конечно, я уверен, что в результате усилий США выпустят политзаключенных, что цифра Колькі? политзаключенных Колькі? в стране будет ноль. Ноль. Это условие. А колькі зараз палітзняволеных у Беларусі? 1100 с чем-то. Ну, а по официальному, Да. а агулам колькі? Па-першае, не 1100, 1200 уже с хвостиком. А па-другое, гэта Нет, толькі так а в чем тыя, вопрос? Смотрите, условием снятия Вы западных ведаеце, санкций колькі чалавек должно быть пасадзілі за гэты освобождение час? политзаключенных. Ведаеце? Вы знаете, даже правозащитники не знают точных цифр. Ну, вот, нават И вот, и вот, и вот, праваабаронцах. и вот Вы, это пачакайце, пора вы адкажаце на заканчивать. пытанне. Вы Это пора ведаеце? заканчивать. Вы ведаеце? Не, а ваш вопрос в чем? Вы ведаеце, колькі Правозащитники не палітзняволеных зараз вось за гэты час, за гэты месяц трапілі за краты па ацэнках праваабаронцаў, ведаеце? Что вы говорите? О арестах или о чем? Аресты продолжаются, это известно. С этим нужно заканчивать. Ну И да, я тады рэкамендую и вам партнёры паехаць наши у Беларусь, прыйсці да Лукашэнкі і сказаць: Нет, смотрите. «Григорьевич, трэба Не, сканчаць ну, уже з слушайте, у нас гэтым». Так, як какой-то вы збіраліся з ім у несерьезный- 20-м годзе размаўляць, да? несерьезный Каб ён разговор перадаў получается. добраахвотна ўладу. Вы ж збіраліся, правда? Ну, вы не Ваша собирались, команда, очевидно. Да. Ваша команда, все, вы Не збіраліся только з наша ім команда, не размаўляць, только наша команда. Ну, для Все, гэтага, як все мінімум- команды, был создан Координационный совет. Для Это был гэтага, проект як всей мінімум, оппозиции. трэба было ведаць, што адбывалася ў Беларусі ўсе Спасибо. гэтыя гады. Да, большое спасибо І за вам тым информацию. больш. Я разумею, што ў свой час вы займаліся сваім бізнесам, з асабістымі нейкімі справамі, всё, і вам было пофиг на тую Беларусь. А ў 19, напрыканцы 19, у 20 вам раптам Не, захацелася слушайте, ну это как нешта бы у нас зрабіць для несерьезный Беларусі. разговор І каб вы получается. гэтага То не есть, у рабілі, вас, то слушайте, зараз бы ні аднаго чалавека не было б за кратамі. Менавіта, каб понятно. вы не рабілі тое, што вы рабілі, пачынаючы, ну, як мінімум, з Змитер, ну разговор не по 22 теме Давайте- передачи, да. То есть у нас Давайте несерьезный разговор зараз получается. паглядзім Абсолютно. сюжэт Ну, Віталя Бабіна, які шырэй прадставіць тэму сённяшняга двубою, для таго, каб мы перайшлі да канкрэтных аспектаў усёй гэтай гісторыі, бо іх тут на самой справе вельмі шмат. Без нейкіх падрабязнасцяў, са ступак з боку Менску ды публічнай рэакцыі з Белага дому, Лукашэнка паўтарыў сваю прапанову пра вялікую угоду ЗША. На одной чаше весов их вопросы, просьбы и требования, на другой чаше весов наши вопросы и требования. Решаем? Давайте будем решать. Мы к этому готовы. Предложение Дональда Трампа в этом плане я абсолютно оцениваю нормально. Но должны быть учтены и наши интересы. Перш за ўсё, ЗША павінны цалкам зняць санкцыі з Белаві, але, напэўна, рэжым спадзяецца на яшчэ большыя саступкі. Узамен на вызваленне палітвязняў у Менску разлічваюць на аслабленне ў іншых галінах эканомікі. Дамова са Штатамі не вырашае до конца праблемы ў гэтым кірунку, таму што самыя моцныя санкцыі — гэта еўрапейскія. І, напрыклад, той самы калій, калі нават Амерыка здыме свае забароны, ўсё адно не зможа экспартаваць Мінск, як гэта было раней і вельмі выгадна, праз літоўскую Клайпеду. Таму адначасова з амерыканскім трэкам Менск спрабуе пераадолець ізаляцыю і на еўрапейскім кірунку. Гэтак, як паведамляе агенцтва Reuters, амбасадар Беларусі ў Ватыкане Юрый Амбразевіч правёў перамовы з еўрапейскімі дыпламатамі ў Парыжы. Цікава, што фактычна рэжым спрабуе рабіць гэтыя спробы тады, калі і мы, не спыняючыся, вядзем дыялог з Еўрапейскім саюзам. І мы заходзім з таго і разлічваем на тое, што Еўрапейскі саюз перш за ўсё чуе нас. Што можа з гэтага атрымацца? На сённяшні дзень для рэжыма нічога. А што ад кантактаў Менску і Вашынгтону могуць атрымаць дэмакратычныя сілы? Перш за ўсё, вызваленне палітвязняў, за якіх прыхільнікі пераменаў змагаюцца ўжо больш за 5 гадоў. Але ці гэта магчымасць для самых пераменаў? Калі кажам пра беларускі дэмакратычны рух, атрымаць нейкія бенефіты вось ад тых саступак, на якія можа пайсці Аляксандр Лукашэнка, каб паказаць, што ён, паказаць Вашынгтону, перш за ўсё паказаць Вашынгтону, што вось ён гатовы як гэта, гуляць па правілах Дональда Трампа. Тым часам Нацыянальны банк Беларусі ўпершыню за доўгі час правёў онлайн-сустрэчу з прадстаўнікамі Міжнароднага валютнага фонду, структуры, што раней неаднойчы вылучала Менску крэдытныя сродкі. Перамовы прайшлі на запрашэнне Вашынгтону. Ці гэта значыць, што рэжым хуткім часам будзе хваліцца поспехамі і эканамічным прарывам на лініі амерыканска-беларускіх дачыненняў? Нейкіх хуткіх поспехаў не можа быць, але сапраўды магчымы ў гэтым плане уплыў Вашынгтона на Еўропу, таму што цяпер еўрапейскія палісімейкеры назіраюць, чым вось гэты эксперымент Трампа скончыцца, гэты такі своеасаблівы дыялог з дыктатарам. Пры гэтым пахваліцца Менску няма чым і на ўсходнім кірунку. Гэтак, у верасні экспарт беларускага калію ў Кітай скараціўся амаль утрая. Іван, давайте вот да тэхнічнага аспекту. Якім чынам тады гэтае акно магчымасці для дэмакратычных сілаў будзе выглядаць? Дзе яны в гэтым раскладзе, так бы мовіць, ну вот. Цяперашніх перамоваў, гэтай вялікай дамовы? Слушай, это правильный вопрос, и, в принципе, этот риск есть. Риск того, что там то, что называется сейчас демократическими силами, это там вот мы все, объединенные единым фронтом, там, да, за рубежом, что они могут остаться не у дел. Этот риск понятен. Потому что, в принципе, мотивации там у Лукашенко разговаривать, не знаю, с Павлом Латушко, с Светланой Тихановской, с Иваном Кравцом, с кем-то как бы нет. Да? А с другой стороны, в принципе, условием нормализации контактов между западными странами и Европой может быть диалог с оппозицией. Это было уже много раз. Да? Я тоже не верю, что это будет реальный диалог. Я не думаю, что там, когда пока Лукашенко остается у власти, то, знаешь, он прямо превратит страну в демократию. Но, с другой стороны, возвращение каких-то отдельных организаций, например, правозащитников, для мониторинга тех же арестов и фиксации того, что репрессии снизились, возвращение, например, каких-то СМИ, средств массовой информации, я думаю, это возможно. Абсолютно. Что касается демократических сил, опять же, нам надо определиться с приоритетами. Нам важнее сохранить демократические силы или нам важнее думать стратегически про Беларусь и пытаться митигировать эти негативные тренды, которые сейчас возникают? А именно, увеличение зависимости от России, уменьшение суверенности и экономический урон, когда вот бизнес, который, собственно, был основой и протеста в 2020 году, и, в принципе, это та часть общества, и которая всегда поддерживала модернизацию, либерализацию, она страдает больше всего от этих санкций. Поэтому для меня сейчас уже не стоит вопрос о том, чтобы доиграть 2020 год. Потому что 2020 год уже как бы сыгран. Да, были протесты, протесты подавлены. Сейчас стоит вопрос, как, опять же, пока Лукашенко находится у власти, развернуть эти негативные тренды, чтобы нас не закрыли полностью за забором вместе с Россией по ту сторону, так сказать, баррикад. Вот в этом вопрос. И тут надо ставить приоритеты, потому что все возможно получить не удастся. І вось тут якраз гэта тэза вельмі добрая, каб нас не пакінулі за адным самым плотам з Расеяй. Мы да гэтага крышачку вернемся. Спадарыня Аксана, а вось што тады гэтая дамова, ну, вот з боку рэжыма, якім чынам яны гэта бачаць, як сабе бачыць гэта Лукашэнка і ці не супярэчыць гэта ўсім магчымым чаканням дэмакратычных сілаў? Ну, зноў жа, мы ж ведаем, што колькі з ім дамоваў ужо было, і ні разу, мне здаецца, гэтыя дамовы не до конца не дажылі. Я б зараз все ж таки ужыла іншае слово «угода», яно неяк так вельмі пазітыўна і добра гучыць. А я б все ж таки вярнулася да такого, да, варианта «сделка», як все ее называюць. І гэта сапраўды сделка. І у самім гэтым слове і ў сэнсе таго, што адбываецца, да, закладзена такая агіднасць і па адносінах да Беларусі, і адносінах да людзей, і адносінах, у прынцыпе, да, да дэмакратычнай супольнасці. Это першае. Другое, каб мой апанент, можа, ў свой час лепш вывучаў паліталогію, ён бы ведаў, што у такіх рэжымаў, як лукашэнкаўскі, ёсць пэўныя стадыі. І зараз гэты рэжым на той стадыі, на якой ён ніколі не вернецца да дыалогаў, перамоваў, паслабленняў ці чагосьці яшчэ. Максімум, што ён можа зрабіць, гэта выпускаць адных і закідваць за краты другіх. Ці калі урэшце рэшт, да, дзякуючы такому лабіраванню еўрапейцы і амерыканцы здымуць санкцыі, мы атрымаем варыянт Азербайджана у лепшым выпадку, а можа, і Туркменістана. Вось, дарэчы, сёння якраз у Туркменістане памерла жанчына, таму што яна была цяжарная, вельмі цяжкая цяжарнасць была, а яе машыны не прапусцілі, бо ехаў картэж прэзідэнта. І такое у Туркменістане адбываецца даволі часта. Ну, Так у нас вось, мы прыйдзем Туркменистан прыкладна да никогда мы, таго ж похоже, не были варыянта. на Слушайте, вот Да такого ж варыянта. эти все- Калі, зноў жа, да, я паўтаруся, калі зараз вось гэта лабіраванне, ну, вот это, зноў жа, мягкае вельмі слова, пераможа і Не. санкцыі здымуць. Не, оно точно пераможа, потому что это, в принципе, тренд, который, это если, не знаю, Хтосьці про чамусьці политологию, забывае, што ў той жа час, да, Про гэта паліталогію не тое будзем самае, што спорить. зняць санкцыі з Расіі. Вот. Бо Беларусь стане калідорам, і гэта Нет, значыць, Беларусь не да, станет коридором. что, Дело в том, что основной что обход Россия не станции. просто не Вот, проиграе, Оксана, ну, Оксана, а подождите. яна збярэ сілы, Оксана, каб пайсці далей. ну, смотрите. Менавіта у той вось чаму, ў прынцыпе, Лукашэнка зараз ідзе на гэтыя перамовы, чаму он не пашоў там 3 гады таму? Таму што ў яго яшчэ на той момант все было добра. А вось зараз, калі прыпякло, Тады ён, ага, ну добра, тады як бы вось я вот гэтых выпушчу, гэтых вось, можа, А і не что выпушчу. припекло? Гэтых. Объясните, я не очень понимаю, Да что шмат припекло? чаго. А что Да раньше шмат не чаго. І, припекало? дарэчы, зноў Мне жа, кажется, зноў у жа него укрепились паўтаруся, каб позиции не за вашы последние 3 ваяжы года. па Еўропу і лабіраванне вось гэтых зняцця санкцый з розных сфераў, прычым часам вам нават атрымлівалася гэта зрабіць, то, магчыма, зараз бы якраз мы не мелі бы ні Лукашэнкі, Не, слушайте, не ну палітвязняў. Слушайте, у вас как бы вы очень эмоционально говорите, вам спасибо за это, но несколько фактологических поправок. Ну, во-первых, сравнивать Азербайджан и Туркменистан с Беларусью очень странно. Очень страны сильно дальше находятся, чем Европа. Никогда они не выглядели Я как не Беларусь. Никогда не было такого сотрудничества с Ну, ЕС. Но сравнивать, извините, давайте не будем Туркменистан с в гэтым Беларусью, спрачацца, это да, я чересчур. все-таки историк То есть, по нет, адукацыі, вы да, и я историк, но, всё-таки возможно, трохі вы больш плохо ведаю. Не знаю, Таму не знаю. давайте не Мы будем не ни ў знаю. Я гэтым, ни ў по, ну, то есть культуралагічным сэнсе. Образованием я с вами мериться не буду. У меня тоже есть разное образование. Я ведаю. Вот, поэтому Я всё как бы ведаю. Вот не будем этим Магчыма, вы заниматься. класны Это вы архітэктар, але, прабачце, Нет, у меня есть палітолаг вы разное ніякі. образование. І эканаміст, Хорошо. магчыма. Ладно, А, спасибо пачакайце, большое. давайте зноў Второй вернемся в фактологический. конструктыўныя рэчы. Да, второй фактологический материал. Я не против возвращаться, но, видите, Оксана все время пытается перейти на личности. У нее много, видимо, обид за 20 год Обид к у меня нашей ніякіх команде, ко нема. мне У меня, лично. калі ёсць Но обиды, то я все-таки постараюсь вас начинаючи с поправить. 95-го. Поправить, вот, видите, ну, прошлым жить опасно. Надо смотреть в будущее, и это очень важно, мне кажется. И другой вопрос. Вот вы говорите, что это коридор обхода санкций в Россию. Но надо немножко посмотреть, что происходит, потому что коридор обхода санкций в России — это Турция, член страны НАТО, это Узбекистан, это Кыргызстан и Китай. И все обходят санкции через эти страны. Снятие санкций из Беларуси вообще ничего принципиально не поменяет в объеме черного, серого импорта, который сейчас идет в Россию. Это всем известно, это подтверждают представители Европейской комиссии, с которыми этот вопрос обсуждали. Они знают про эту проблему, они не могут с ней ничего сделать, потому что они не могут поставить санкции на Китай, они не могут поставить санкции на страну НАТО. Это все прекрасно знают. В Турции регистрируют компании, и грузы из Литвы, из стран Евросоюза на грузовиках с казахстанскими номерами, с польскими, с литовскими номерами едут по накладным сначала в Казахстан и переобуваются и попадают в Беларусь. Поэтому Вот это санкции як в Беларуси мінімум здыме никак не дадатковыя влияют. Выдаткі, правда? Нет, не знают. На этом сейчас зарабатывают как раз элиты. Я Это разумею. зарабатывают То бок вы элиты. лічыце, што Вы без санкциями розніцы, што праз финансируете Беларусь? режим Лукашенко, потому что обход санкций, на этом зарабатывают элиты. Страдает обычный бизнес, обычный совершенно бизнес, у которых нет доступа к административному ресурсу, а вот А ён эти все калісьці люди, быў? которые занимаются обходом санкций, они зарабатывают. А ён калісьці Это быў гэты доступ, укрепляет скажыце? авторитарные режимы. Конечно, это был доступ. Когда Был частные предприятия административный могли ресурс. работать с рынком ЕС, они на этом могли зарабатывать. Сейчас у них нет выбора. Они зависимы от государственных схем по обходу Раней яны санкций. не былі залежныя. Второе. Правда? Третье. Санкции Ну, против ну, капитала. копейки. Нет, нет, смотрите дальше. Санкции против капитала. Ввели санкции на Россию, на Беларусь. Нельзя выводить капитал, переводить. Это услуга и Лукашенко, и Путина. Люди хотели вывести свой капитал из экономики. У кого-то были связи с Западом, они там жили. Они могли уехать, ослабить экономику. Нет. Ввели запрет, люди не могут карточкой пользоваться при поездках. Что это за санкции? Это что? Как это свергает режим Лукашенко? Электрички в Вильнюс почему не ходят? Лукашенко что, пользуется электричками? Как это давит на режим Лукашенко? Вот как это давит на режим Лукашенко, что у бабушек на границе отбирают семки? Как давит на режим Лукашенко, что нельзя с номерами белорусскими заехать на машине в Литву и родственников увидеть? Это что такое? Это давление на режим Лукашенко? Благодаря Так вы этому, что он зводзіце уйдет? санкцыі толькі да гэтага, да? Нет, это в том числе. Это эффект этого. Это Магчыма, эффект у тым ліку, изоляции. але гэта не, Это эффект гэта изоляции. Не толькі ў гэтым санкцыі, Нет, я разумееце? понимаю, очень хорошо понимаю, в чем эффект санкций. І калі Вопрос. мы кажам пра Турцыю і Кітай, і Кыргызстан, і далей Казахстан, так вось, як мінімум, у два разы паменшацца выдаткі. Какие выдаткі? Расіі у тым ліку, Какие да, на выдаткі, перавозку, павышацца? на перавозку грузаў. Ничего не поменьшится. Конечно, Слушайте. то бок вы хочаце сказаць, што праз Турцыю ўсё весці, да, што праз Беларусь у Расію, гэта Слушайте, аднолькавыя кошты. Ну, не, ну, Это смешно же. вообще не большая статья затрат в целом в военном бюджете. Это вообще несопоставимо Але с она тем. ёсць, правда? Нет, она минимальная. Не, Это вообще пачакайце, несопоставимо с тем. магчыма, не, але яна ёсць? Это несопоставимо с тем, Яна что ёсць, Россия, скажите, калі это ласка. несопоставимо с тем, что Россия Яна тратит ёсць на ці не? Просто оборону. адкажыце Поэтому адназначна. санкции против Беларуси — это в целом. Давление, которое ощущается. Ну, Но скажите на стратегически пытанне, это калі глупость, ласачка. потому что это ухудшает обстановку Гэта ёсць для у общества выдатках в Беларуси. военных ці не? Вот и все. Ну, Вот и ёсць всё. ці не? Поэтому Так, надо пачакайце. разбираться по фактам. Скажите, калі Не ласка, сравнивать ёсць ці не? сначала, не Ну, сравнивать я так Беларусь с разумею, што Туркменистаном. сказаць ёсць, да, Давайте гэта я Не значыць. сравнивать Беларусь с Туркменистаном, Господарство, дайте не я говорить, удакладню одну не рэч. говорить про санкции, ну, про санкции, если вы в этом не разбираетесь, и не Ну. говорить о том, что санкции — это хорошо и помогают демократизации в стратегическом. А так, Іван, глядзіце, вельмі важная рэч. Я тут просто удакладню. Пожалуйста. Што вот вы кажаце аб тым, што санкцыі, маўляў, не настолькі вялікую ролю граюць, у тым ліку там в аб'ёме бюджэтаў зарабляюць эліты Лукашэнкі, але чамусьці Лукашенко пастаянна пра гэтыя санкцыі узгадвае. Я не думаю, што Лукашенко вельмі перажывае за тое, што нейкі беларускі бізнес недазарабляе, альбо, карацей, штосьці там, ну, я не ведаю, там беларускаму народу горш стала. То бок ці не здаецца вам, што калі рэжым пастаянна гэта артыкулюе, то гэта ўсё ж такі мае нейкі ўплыў? А па-другое, ці не здаецца вам, што вось гэтая рыторыка аб тым, што менавіта зараз патрэбна гэтыя санкцыі здымаць і нешта выменьваць, нейкім дзіўным чынам супадае з рыторыкай рэжыма, які таксама менавіта зараз чамусьці спрабуе зняцця гэтых санкцый дабіцца, прытым не в адзіночку, а разам з Расеяй? Ну, гэта самая частая прэтэнзія, якая ў ваш бок выказваецца, я просто не магу яе не агучыць. Я понимаю. По поводу, почему Лукашенко не нравятся санкции. Просто тут немножко же две разных темы. Мы вот с Оксаной говорили про то, что санкции на Беларусь как-то помогают бороться с Россией. Это же другая тема. Я утверждаю, что они никак с Россией бороться не помогают. Об этом был наш спор. Давят ли они, давят ли Я они не сказала, что дапамагаюць, давят. сказала, у тым ліку. Нет, ну да. Давят ли они на Лукашенко? Неприятно ли, что с границами проблемы, что не закрыты? Конечно, неприятно. Но давление есть. Опять же, ну, хотелось бы экспортировать товары, там на рынке есть. Опять же, это все приводит к его личной зависимости, потому что у России получается рычаг, в том числе экономический. Завтра, например, ведут какую-нибудь обязательную лицензию на молочные продукты, может, они есть, проверят все, экспорт обрубается, ну, у тебя проблемы в экономике. То есть это очень сильный рычаг, это зависимость. Плюс, конечно, всякие символические моменты. Ну, когда самолеты не летают, ты не чувствуешь себя президентом нормальной страны, да? Тебе кажется, что ты, ну, как бы у тебя какой-то страна третьего мира. То есть здесь, мне кажется, накладывается много аспектов. И психологический, что это просто не нравится, что человека заизолировали, что человека вот, не признавали, что страну закрыли, это не нравится. И есть, да, есть экономические, конечно, ну, неудобства, это, мне кажется, признают. Что касается того, совпадает, не совпадает, слушайте, ну, то, что санкции хотел режим снять, это было понятно с самого начала. Они еще, если бы не война в Украине, я думаю, уже давно бы этот процесс пошел быстрее. Я имею в виду переговоров там Запада и Лукашенко о том, как нормализовать вот эту ситуацию. Вот. Мы просто последовательно об этом говорим с 2021 года, не сейчас. Я еще американцам, когда Джули Фишер приехала еще сюда, встретилась в Варшаве сначала с нами, а потом в Вильнюсе, это несостоявшийся посол американский. Вот. Мы с ней про это тогда еще говорили. Она сказала: «Моя задача — поехать на землю в Минск и говорить с Лукашенко, как нам развязать эту ситуацию». То есть поэтому совпало, не совпало, мы говорили про это постоянно, и сейчас просто как-то завертели шестерни глобальной политики. То есть ситуация пришла к тому, что появился спонсор, и в Госдепартаменте появился Трамп, и это зашевелилось, появилась политическая возможность. Ей хочет воспользоваться Лукашенко, но ей хочет воспользоваться Соединенные Штаты для своих задач стратегических. И в этом и мы тоже хотим этому содействовать, потому что мы считаем, что это для Беларуси в долгосрочной перспективе лучше. Хотя, конечно, мне тоже обидно, что уже который раз мы заходим на этот цикл. Но так бывает. После поражения протестов было бы странно ожидать, что мы получим демократию. О, а вот тут у нас якраз на гэты конт таксама вельмі цікавае меркаванне спадара Паўла Усава. Яшчэ одну фігуру з вельмі цікавымі поглядамі сюды дадамо. Давайте паслухаем менавіта пра магчымасці дэмакратычных сілаў, якія ў дадзенай сітуацыі з'яўляюцца. Что тычыцца акна магчымасцяў апазіцыі, то гэта абсалютна не стварае ніякіх перспектыў і умоваў для апазіцыі паўплываць на сітуацыю ў Беларусі. Гэта ўжо і так відавочна, што. Апазіцыя страціла цалкам сваю палітычную ініцыятыву нават у адносінах з партнёрамі, і ўсе перамовы зараз па ключавых пытаннях адбываюцца фактычна напрамую з Лукашенко, і уплыву на гэты працэс апазіцыя ніякага не мае. І тым больш нічога гэта не дае ў кантэксце змены сітуацыі унутры Беларусі, бо Лукашенко выпускае палітзняволеных с адной простай прычыны: ён упэўнены ў тым, што яму удалося вывесці сістэму з крызіса, зараз яму нічога не пагражае, рэпрэсіі на пэўных накірунках працягваецца, апазіцыя за мяжой таксама знаходзіцца ў даволі сур'ёзным і маральным, і палітычным крызісе. Я толькі адразу прагавару, што апазіцыя — гэта таксама дэфініцыя з наратываў лукашысцкай прапаганды, паколькі в Беларусі палітычнага працэсу няма, адпаведна, і апазіцыі ніякай няма. Ёсць асобы, якія незаконна узурпавалі ўладу, і ёсць дэмакратычныя сілы і грамадзянская супольнасць, якія знаходзяцца в стане вось перманентных рэпрэсій з 2020 года, а то і раней. Вось. І тут важная рэч, але таксама тое, што прагучала. Вось ці змяняе штосьці тое, што зараз адбываецца, ці адбываюцца нейкія змены ўнутры Беларусі? Спадарыня Аксана, вот ці бачыце вы нейкі нават курс на нейкія змены? Таму што, ну, мы пакуль гіпатэтычна абмяркоўваем, нібыта вот гэтая сделка можа прынесці тое і сёе. Але калі ты збіраешся, каб гэтая сделка штосьці прынесла, то, падобна, ну, трэба дэманстраваць нейкія вынікі. Дык вось, ці дэпартацыя палітычных вязняў з Беларусі змяняе што-небудзь внутры краіны? І дэпартацыя не змяняе, і ў прынцыпе нічога не змяняе зараз, да, ні Лукашенко, ні тое, што адбываецца у Беларусі. Менавіта на стане грамадзянскай супольнасці, на стане жыцця людзей гэта наогул ніяк не адбіваецца. Больш за тое, рэпрэсіі не проста не спыняюцца, яны павялічваюцца. І я кожны дзень камунікую з людзьмі з Беларусі, і кожны дзень мне хтосьці кажа, што вось кагосьці, ці гэтага чалавека, да, ці яго знаёмага, ці яшчэ кагосьці пасадзілі. І гэта не проста так. Нічога не зменіцца ў прынцыпе. Нават калі заўтра Лукашенко выпусціць гэтых 1200, да, будуць лётаць Белавіа, будуць хадзіць цягнікі, прынцыпова нічога не зменіцца. Всё так же будуць сажаць людзей. І зараз, вось калі бачыце, да, ўжо як бы, ну, палітычных і так хватае, але зараз палітычнымі становяцца ўсе тыя, хто проста нешта сказаў не так, да, пра ўладу, неяк крытыкаваў. Каву на запраўцы піў. Каву на запраўцы, да, яшчэ нешта. І гэта лагічна, і гэта заканамерна, і так павінна было быць. Гэта было зразумела яшчэ ў 20-м годзе. Ну, вось так дзейнічаюць такія рэжымы, да, і такія стадыі яны праходзяць. Штосьці можа змяніцца толькі калі памрэ Лукашенко, да, ці не ведаю, ці калі замест вось гэтых усіх сделак тамагаўк просто прилетит. Ну, тады да, тады зменится. Ну, А вот слушай, тут это мы вот- уже вышли за рамки политологии, мне Іван, кажется. глядзіце. Я тут таксама запісаў. Рэпрэсіі абавязкова скончацца. Яны не самамэта. Ваша цытата. Да. А вот літаральна цяпер адбываюцца чарговыя хвалі затрыманняў, ну, менавіта на фоне таго, што нібыта нейкая сделка. То бок, з аднаго боку там нейкая нарада і там фасад, з другога боку, ну, вот тое, што мы бачым. Дык вот, калі тады чакаць спынення гэтых рэпрэсіяў, што за, я не ведаю, фактар мусіць быць, які змусіць Лукашэнку гэтыя рэпрэсіі спыніць? Слушай, мне кажется, что репрессии сейчас не являются необходимостью для удержания власти. И это, ну, А то, навошта яны праводзяцца? что говорил Усов. И сейчас они продолжаются, потому что не было изменения политики, не была дана команда. Эта команда может быть дана, когда вот этот прогресс переговорный, он достигнет какой-то точки. То, что мы сейчас видим, это самое начало. Это может никуда и дальше не развиться. Сейчас все очень оптимистично смотрят, что вот два раза выпустили людей, все, ждем, знаешь, всех через там чуть ли не месяц. Я не так оптимистичен. Это процесс очень деликатный, он может сорваться в любой момент. Он зависит очень от региональной ситуации, от контекста того, как США разговаривают с Россией, что происходит в Украине. Это деликатный процесс. Но мне сложно представить, чтобы в Минск при вот том объеме арестов и репрессий вернулись посольства, например, европейских стран или посольства США. Мне это очень сложно представить даже при Лукашенко. И если мы дойдем вот в этом процессе до той точки, что те страны, которые на самом деле в Москве имеют свои посольства, и я вот недавно был в Великобритании в Foreign Office, я задал им вопрос: «У вас посол есть в Москве?» Они говорят: «Да». Я говорю: «Так что, Лукашенко больше кровавый диктатор, чем Путин, получается? То есть вы можете себе позволить иметь посольство в Москве, но в Минске не можете». И мне кажется, что возвращение посольств, да, оно где-то совпадет с изменением вот этих репрессивных практик. Добра, раз узгадалі пра амбасады, ну, зноў жа, я тут просто не магу адключыцца тады ад гэтай тэмы. А не здаецца вам, што просто адсутнасць гэтых амбасадаў — гэта, собственно, прызнанне таго, кім зараз на дадзены момант з'яўляецца Лукашэнка? Навошта мець амбасаду ў Менску, калі пра што там размаўляць? Как про Ну, что? то бок, Понятно, про что. калі З все кім? Но Галоўнае, з кім, Беларусь правда? это Хто такі суверенное Лукашенко? независимое государство. И мне странно, честно говоря, слышать от любого белорусского политика демократического, который действует не в интересах своей страны, а повторяет эти нарративы, что Беларусь это часть России, что там не с кем разговаривать. Простите. А чые гэта нарад? Вот мне просто цікава, пра паўтарэнне чыіх наратываў мы гаворым, бо я просто, зноў жа, я да чаго это пытанне задаю, што менавіта стварэнне з Беларусі суб'екта, які самастойна прымае рашэнні зараз, што ён адказвае за сваю знешнюю і ўнутраную палітыку на 100%, гэта, ну, наратыў расійскай прапаганды. Таму што Нет. менавіта яны ствараюць уражанне таго, што Лукашэнка самастойны актар, дзеля таго, каб чарговы раз прадаць яго Захаду, маўляў, ну глядзіце. І то вот, дарэчы, што цікава, і гэта таксама гаворыць сам Лукашэнка. Я пачала Гэта з таго, старая што казка, Лукашэнка якую я наогул чуў. нелегітымны. Просто- Бо хто ён такі? Просто гісторыя ў чым? Я гэтую Не, ну, казку он аб тым, што де-факто калі мы занимает зараз не абаронім должность. Беларусь, Легитимность это то вопрос тут будзе Расія. Я философский. просто глядзіце, тут Легітимнасць вось это пра вопрос што. юрыдычны якраз. Спадарства. Это легальность просто я вопрос. гэтую Вы путаете казку легальность и чую 30 легитимность. гадоў. Да. То бок я яе чую з таго моманту, як пашоў в школу, что вот зараз, карацей, калі Захад не будзе весці перамовы з Лукашэнкам, калі не будзе амбасадаў, не будзе кантактаў, то прыйдзецца мець справу з Пуціным. І Лукашэнка гэтую казку паўтарае 30 гадоў. А толькі пакуль адзіным чалавекам, які, ну, толькі павялічвае залежнасць Беларусі ад Расіі, з'яўляецца менавіта ён. У вас тут не ўзнікае нейкіх супярэчнасцяў? Не, якраз не, бо я згодная цалкам з гэтым. Бо менавіта з 95 -го года Лукашэнка цалкам у Расіі, да? Не зараз з'явілася гэта залежнасць. І тое, што бізнес зараз не можа там на Захад, да, але свой час ён добра, дарэчы, ну ладно, не буду ўжо пра гэта. Свой час ён добра паласвіўся ў Расіі дасюль, так? Это як бы не дзіўна. І все гэта, да, все гэтыя размовы, што о, вы толкаеце там у абдымкі Расіі, все. Прабачце, як можна толкнуть тое, што там уже давно сидзіць? Ну, странно, честно. Я вот помню, ходил на совещание Министерства промышленности до 2020 года, и была четкая политика. Диверсификация торгового баланса. 30% Запад, 30% Россия, 30% остальные страны. Длинные дуги, так называлось. Лукашенко всегда понимал, что он в сложной позиции. В чем сложность позиции? Ты не можешь быть нейтральным, потому что ты должен входить в какой-то военный альянс. Ну, и тут два варианта у тебя: НАТО или ОДКБ. Но Беларусь исторически входит в ОДКБ. Да? У нас союзное государство. Да? Но сказать, что за 30 лет правления Лукашенко в Беларуси стало больше сторонников интеграции с Россией, ну, было бы странно. Насколько я помню, в 90-х гораздо больше людей поддерживали Про гэта тесную не кажа. интеграцию. Про гэта ніхто не А кажа. сейчас, ну, соответственно, говорить о том, что Лукашенко сам бежит в Россию, это Да не очень бежит, он странно. уже там сидит давно. Слушайте, а Гэта что яго была значит мэта. там сидит? Блин, а тое, что там Что дзесьці значит там Міністэрстве сидит? эканомікі казалі про тое, что 30 туды, 30. Скажите, Что скажите, значит пожалуйста, там чаму сидит? гэта так было? Чаму Лукашенко, Так да, потому что хацеў туды, туды, туды? Чаму? Так это наша Таму што ён проблема. так клапаціўся Потому пра незалежнасць? Ну чаму? Послушайте, он беспокоится о независимости, безусловно, потому что его задача Ён клапоціцца сохранить толькі пра власть. сваю ўладу. Так. Да. Так. И власть он может сохранить, если у него будет отдельная страна. Вот и все. А яна ў яго будзе ў любым выпадку, неважно, хто там Нет, будзе. Нет, смотрите, Ай, подождите, подождите. Блин. Ну, о чем мы Цирк говорим? просто, ну, правда, цирк. Не, ну это не серьезный разговор. Ну, Цирк не правда, цирк. что зусім Но не серьезно, гэта так. Отвечая на твой вопрос, опять же, нет, абсолютно противоречия нет. Это в интересах Лукашенко, безусловно. Но это в интересах нашей страны, чтобы нашей страной занимались отдельно. И когда я слышу, что вводите на Беларусь такие же санкции, как на Россию, гармонизация санкций. Когда я слышу, что не надо туда отправлять послов, пусть послы в Москве будут, они будут в Беларуси. Я не понимаю, на какую задачу мы работаем. То есть даже с точки зрения того, постоянно говорят, ну, там, и демократические силы, что мы делаем огромную работу по привлечению внимания проблеме Беларуси. Да? Потому что, ну, про Беларусь мало знают. После 2020 года вот увидели фотографии протестов, начали заниматься. Сейчас вот Трамп про Беларусь что-то знает, там европейцы что-то знают. И тут мы говорим: у нас проблема, про Беларусь мало знают, надо заниматься. И другой рукой говорим: слушайте, так а Беларусь, ей нет смысла заниматься. Это часть России. Не надо туда послов, не надо разговаривать с Лукашенко, который реально имеет власть. Мне таксама цікава, адкуль гэты наратыў з'яўляецца, да? Вось я не чула ні ад Слухайце, за спадарства, давайте я закіну яшчэ одну тэзу. Паспрабуем тут атрэфлексаваць. Давай. Я таму што таксама вот глядзеў на тое, што адбываецца, мы учора з калегамі абмяркоўвалі. І ці не здаецца вам, што гэтая угода паміж Лукашэнкам і Трампам і вот таксама магчымае вызваленне палітычных зняволеных, што гэта частка нейкай вялікай, у тым ліку расійскай гульні, ну вот в першую чаргу расійскай гульні? Патлумачу, што я маю на ўвазе. Што для Пуціна вы дэпартаваць з Беларусі да хоць 5000 неугодных Лукашэнку людзей в Літву ці Польшу? Для Путина это А не при чём змяняе здесь абсолютно Путин? нічога. При чём здесь Пачакайце, Путин? пачакайце, дайце вот я раскажу. Але гэта цудоўна можна прадаць Захаду ў якасці саступкі і Трампу. Ну глядзі, ты ж это міратворец, ты ж людзей вызваліў. Для Пуціна гэта абсалютна нічога не змяняе. Для Лукашэнкі практычна, ну, як мы высветлілі ўжо в часе сённяшняй дыскусіі, таксама нічога не змяняе. А прадаць гэта можна добра. І плюс, зноў жа, гэта таксама яшчэ раз Так мы- пацвердзіць жаданне Расіі стварыць уражанне, што, маўляў, глядзіце, вы маеце справу з незалежным актам. Так а мы хотим освобождения людей или не хотим? А это уже танная маніпуляцыя на Нет, самой справе. нет, ну Все хочуць. Так, Так если але хотим. гэта не Но значит, что яна павінна есть адбывацца предложение на менавіта так. столе. Есть предложение. А как она должна? У вас есть механизм? Мне был. Какой у вас Мне был, механизм пока вы не освобождения? улезли. Какой? Разумееце? Ну, здорово, Был, покуль понятно. вы не Извините, улезли у пожалуйста. 21 годзе. Большое, извините, пожалуйста, что испортили ваш план. Ну, А не только мой, какой у вас дарэчы. был Не механизм только мой, освобождения дарэчы. людей? Мне до вас одно пытанне. Не, вы скажите, какой план был Мне одно освобождения? пытанне до вас. Скажите, вы збіраецеся вяртацца ў Беларусь? Я, конечно. Калі? Не Пры знаю. якіх Не умовах? знаю. Пры якіх умовах? Добра. Не знаю. Я думаю, что для этого должна быть возможна политическая деятельность внутри Беларуси. На этих условиях я буду возвращаться. Добра. Тады гэта угода неяк Вы паскарае немножко уводите, вы ваш, уводите гэта тему. угода. Нет, я Да, якраз вы уводите- спрабую знайсці матывацыю вашу. Гэта угода неяк прыбліжае вас да гэтай Слушайте, мэты? моя мотивация, я патриот своей страны. Я не знаю, смогу я вернуться в Беларусь или нет. Меня сейчас нет интересует. Меня интересует, что Мария Колесникова сидит 5 лет в тюрьме. И не только. Павел Северинец сидит 5 лет Ну, в тюрьме. зноў Меня пачаліся танныя маніпуляцыі, Нет, слушайте, нібыта все ну астатнія, да, хочуць, каб яны Нет, сидзелі. не, это Ну, не гэта манипуляция. просто У меня есть понятное видение ситуации. Я считаю, что то, что сейчас происходит, стратегически вредно. Что если Лукашенко будет оставаться у власти в А ён существующей будзе, а ён системе, будзе. он будет. Так я же говорю, если он будет оставаться и дела будут идти так, как сейчас, то любое изменение власти, любой транзит в Беларуси будет проходить под влиянием русских. Вот что будет происходить. Ён і так будзе происходить. Да, но там не Причем будет, неважно, там не будет сёння, присутствовать, там не будет ці 5 Запада. гадоў таму, ці... Поэтому Ну, это там, просто, не, ну, там не будет Запада. Просто можно не просто. подумать, 5 гадоў На самом таму деле был это все іншы сложно. сцэнар, правда? Это все сложно, понимаете? Спадарства, давайте по 30 секунд на фінальныя рэплікі, калі ласка. Будзь ласка. Не, ну что я могу сказать? Я считаю, что, к сожалению, эмиграция — это всегда тяжелое, неблагодарное дело. Движение в эмиграции всегда сталкиваются с одинаковыми трудностями. Их влияние на ситуацию в Беларуси падает. И, конечно, итоги проигранной попытки революции, они всегда не позитивные. Но я считаю, что нам нужно постараться быть адекватными. И понять, что негативные тренды разрушения бизнеса, общества, репрессии — это гораздо хуже сейчас, чем, например, наше желание доиграть ту битву, которая сыграна. И надо поставить интересы своей страны выше себя. Вот и все, что я хочу сказать. Калі ласка. Да, у меня была просьба от людей, от группы людей в Беларуси Анонимные люди Нет, написали ну, не письмо. Анонимные, они, я просто не хочу их Я называть, могу вам бо тоже яны, от людей в Беларуси бо передать яны, могу. бо яны зараз у вельмі залежным становішчы, сапраўды. І гэта вядомыя людзі, я вам пасля назову іх на это. Так вось, пры асабістай сустрэчы мяне прасілі плюнуць вам у твар. Я не буду гэтага рабіць і нават не буду гэта рабіць так сімвалічна, да, я думала, можа, водичкой хотя бы полить. Не буду. Пожалуйста, Але я пожалуйста. просто. Не, навошта? Але я просто а мне хочу, люди в каб Беларуси вы говорят, что я молодец. Я але говорю я просто адекватные хочу, каб вещи. вы ведалі, что меня Есть просили. известные, а меня Давайте, просили. я ж вас не перебивала, Не-не, ну правда? просто подождите. Калі вы Вы подводили сейчас тоже вынік, делаете как бы вранье и манипуляцию. Придумали каких-то людей и этим оперируете. Я Мне не люди в придумала. Беларуси говорили, На жаль, я что не мы придумала. адекватно Добра, оцениваем спадарства, ситуацию. давайте мы Так вось, можем так яшчэ вось, да, працягнуць гэтую адзінае, што дыскусію. я хочу, гэта вярнуцца ў Беларусь, якая не будзе падобная ні на Азербайджан, ні на Казахстан, ні на Туркменію, а Беларусь, дзе зможа жыць, спакойна жыць мой унук. Паважанае спадарства, вялікі дзякуй вам за увагу, вялікі дзякуй нашым спікерам за такую гарачую дыскусію. Ну і сапраўды, што тут дадаць? Зычу ўсім тым, хто хоча вярнуцца дадому, такой магчымасці, каб гэта было бяспечна, так, як все сабе ўяўляюць. Ну і, канешне, каб Беларусь была беларускай. Так што добрага вам вечару, змагайцеся.